Мастоўшчына – выдатны і непаўторны куток Прынямоння з унікальнымі славутасцямі, прыгожымі краявідамі, гасціннымі, адкрытымі і лагоднымі людзьмі. Хто хоць аднойчы пабываў у нашым краі, падарожнічаў па Нёмане ці любаваўся цудоўнай панарамай з адзінага ў сваім родзе падвязнога пешаходнага моста ў горадзе Масты, спазнаў шчодрасць мясцовых лясоў або проста вандраваў па велічнай Ліпічанскай пушчы, той назаўсёды пакіне яго частку ў сваім сэрцы. Фотаздымкі, якія прадстаўлены фоталетапісе, адлюстроўваюць гісторыю мастоўскага раёна, пачынаючы з сярэдзіны 20-х гадоў да канца 80-х гадоў 20-го стагоддзя. Фоталетапіс «Мой любы край, моя Мастоўшчына» – гэта памяць аб нашай малой радзіме. Ён складаецца з 6 раздзелаў. Раздзел «Масты. Горад над слаўнаю ракою». Масты – утульны прынёманскі гарадок, які размяшчаецца на берагах Нёмана. Горад з'яўляецца важным вузлом чыгуначных і аўтамабільных дарог на Гродна, Ваўкавыск, Ліду. Упершыню узгадваецца ў 1486 годзе у адной з кніг літоўскай метрыкі як мястэчка, цэнтр воласці гарадзенскага павета Вялікага княства Літоўскага. У 1955 годзе Масты атрымалі статус горада. З дапамогай унікальных фотаздымкаў родных мясцін, зробленых у свой час, мы можам зазірнуць у мінулае нашага горада, убачыць, якім калісьці быў райцэнтр, прайсціся па яго вуліцах, назіраць цудоўныя віды над Нёманам і адчуць душэўную асалоду ад сузірання, дух часу, зліццё са сваёй малой радзімай, растварыцца ў яе краявідах. Раздзел ад фанернага завода братоў Канапаскіх да ААТ «Мастоўдрэў». У снежні 1927 года намаганнямі нашых землякоў, працаўнікоў Мастоўшчыны, па ініцыятыве прадпрымальнікаў, братоў Ігнація і Вацлава Канапаскіх, уступіў у строй і выпусціў першую прадукцыю фанерны завод. У 1958 годзе прадпрыемства становіцца фанерна-дрэваперапрацоўчым камбінатам, у 1971 годзе вытворчае дрэваапрацоўчым аб'яднаннем. Мастоўдрэў. На сучасным этапе гэта ААТ «Мастоўдрэў», буйное градаўтваральнае прадпрыемства, якое займае лідыруючую пазіцыю ў дрэваапрацоўчай прамысловасці нашай краіны. Раздзел 1986 год святкаванне 500годдзя заснавання горада Масты. У кастрычніку 1986 года наш раённы цэнтр, як старажытны, так і малады горад Масты, адсвяткаваў 500годдзе з моманту першага ўпамінання ў адной з кніг літоўскай метрыкі Дзяржаўнага архіва Вялікага княства Літоўскага 1986 года. Урачыстасці, прысвечаныя юбілею раённага цэнтра, адбыліся на стадыёне Нёман, дзе было арганізавана маштабнае мастацка-спартыўнае свята. Раздзел «Дзяржаўны і палітычны дзеяч Пётр Машэраў на Мастоўшчыне». Важнай падзеяй на Мастоўшчыне стала наведванне летам 1980 года нашага раёна першым сакратаром ЦК КПБ Пятром Міронавічам Машэравым, якое адбылося падчас правядзення рэспубліканскага семінара па жывёлагадоўлі. Удзельнікі семінара пазнаёміліся з работай мастоўскай райсельхазтэхнікі, шэрагам гаспадарак раёна. Пётр Міронавіч Машэраў высока ацаніў работу працаўнікоў Мастоўшчыны і выказаў шчырыя словы падзякі. Раздзел «Ва ўсе часы мы разам». Неад'емнай часткай савецкага жыцця было штогадовае святкаванне 1 мая і 7 лістапада. Першамайскія дэманстрацыі і ўрачыстыя шэсці, прымеркаваныя да гадавіны кастрычніцкай рэвалюцыі, праходзілі ў цэнтры горада Масты, па вуліцы Савецкай. На трыбуны выходзілі першыя асобы раёна, якія прымалі святочныя шэсці, віталі працоўных, а таксама студэнтаў і школьнікаў, якія маршыравалі са сцягамі, партрэтамі кіраўнікоў, плакатамі і транспарантамі з лозунгамі, паветранымі шарамі.
Раздзел горад 5 мастоў. Нёман – вялікая рака нашай малой радзімы. Па тэрыторыі Мастоўшчыны яна працякае амаль 100 кіламетраў. Рака працаўніца, рака памочніца, яна прыгожая паўсюль. Але ў горадзе масты асабліва, таму што менавіта тут Нёман упрыгожваюць 5 мастоў, адзін цікавей другога. Гэта падвясны пешаходны мост, 2 аўтамабільных моста, чыгуначны мост праз раку Нёман, а таксама невялікі мост праз раку Зяльвянка. Падвясны мост. Ён з'яўляецца візітнай карткай нашага горада, сапраўдным цудам свету, якім ганарацца мастаўчане. Гэта самы доўгі ў Беларусі і велікапралётны пешаходны мост арыгінальнай канструкцыі. Даўжыня цуда моста больш як 193 метра, шырыня прахожай часткі 1,5 метра. Мастоўшчына, наш родны край, жыві, расці і працвітай. Жадаем шчасця, добрай долі. Ты наш прытулак, ты наш гонар.